Якія праблемы адбываюцца на важным аб'екце Лукашэнкі? Што за новы пенсійны указ ён падпісаў, а таксама які сюрпрыз для чыноўнікаў рыхтуюць беларускія сілавікі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. З'явіліся добрыя навіны для беларускіх пенсіянераў. Учора Лукашенко падпісаў указ, па якім пенсіі вырастуць у сярэднім на 10%, і гэтае павелічэнне адбудзецца ўжо 1 лютага. Такім чынам, па разліках уладаў сярэдняя пенсія ў Беларусі пасля павелічэння выплат складзе 1070 рублёў. Стала вядома пра сур'ёзныя праблемы на сакрэтным аб'екце Лукашэнкі. Завод па вытворчасці боепрыпасаў, які ўлады будуюць пад Слуцкам, узводзіцца са шматлікімі парушэннямі патрабаванняў бяспекі. Частку з іх ужо немагчыма выправіць, аднак аб'ект усё роўна рыхтуюць да запуску. Пра гэта гаворыцца ў новым расследаванні арганізацыі былых сілавікоў Белпол, дзе паказваюць копіі службовых дакументаў, у тым ліку пратаколы нарад за лістапад 25 года і вынікі праверак. Паводле Белпол, ключавая прычына парушэнняў пры ўзвядзенні завода – гэта спешка, бо і праектаванне і будаўніцтва важнага завода вяліся адначасова. У выніку адной з галоўных праблем называецца тое, што праектная дакументацыя не прадугледжвала сістэм аўтаматычнага пажаратушэння на складах выбуховых рэчываў. Міністэрства надзвычайных сітуацый вылучыла гэтае патрабаванне, калі будаўніча-мантажныя работы былі выкананыя ўжо на 90%, і на гэтай стадыі выправіць усё было ўжо немагчыма. МНС таксама запатрабавала ўсталяваць сістэмы пажаратушэння ў памяшканнях высоканебяспечных катэгорый, але і гэтыя патрабаванні паступілі занадта позна. І тут крыху для разумення маштабаў праблемы. Толькі за кастрычнік 25 года МНС накіравала удзельнікам будаўніцтва 12 лістоў з пералікамі парушэнняў. Прычым падобна, што ўлады ўсё гэта ведаюць, але хуткасць важнейшая за бяспеку. З дакументаў, якія прыводзіць Белпол, вынікае, што старшыня Дзяржкамваенпрама Дмітрый Пантус у лістападзе 25 года дакладваў аб праблемах намесніку прэм'ер-міністра Анатолію Сіваку. Таксама ў лістах згадваецца, што будаўніцтва знаходзіцца на асаблівым кантролі Аляксандра Лукашэнкі. Ёсць і яшчэ адзін цікавы момант для тых, хто верыць у кепскія прыкметы. 20 гадоў таму роўненька на месцы цяперашняга будаўніцтва ўжо адбывалася катастрофа. У 1996 годзе там здарыўся пажар у цэнтры утылізацыі ракет, які прывёў да дэтанацыі соцень боепрыпасаў. У выніку тэрыторыю ачышчалі ад выбухова-небяспечных прадметаў яшчэ шмат гадоў, ну а цяпер на тым жа месцы будуюць яшчэ больш небяспечны аб'ект. Выданне «Зеркало» пагаварыла са спецыяльным прадстаўніком Злучаных Штатаў Амерыкі па Беларусі Джонам Коулам, і вось што важнага прагучала ў гэтай размове. Коул не выключае, што калі Лукашенко працягне выпускаць палітвязняў, то з яго рэжыму здымуць альбо большую частку санкцый, альбо нават усе абмежаванні. А на пытанне, чаго штаты ўвогуле хочуць ад Лукашэнкі, адказ быў наступным, цытата: «Вызваліць палітвязняў і развіваць нармальныя стасункі з вашай краінай. Гэта працэс, які зойме час, але мэта такая – у канчатковым выніку весці бізнес з Беларусю і вярнуць яе ў міжнародную супольнасць». Канец цытаты. Таксама Коул падкрэсліў, што Лукашэнку варта аддаць належнае за вызваленне тых, хто ўжо выйшаў на волю. Тут варта адзначыць, што на пытанне, ці лічыць ён Лукашэнку дыктатарам, прадстаўнік Трампа адказваць не захацеў, сказаўшы, цытата: «На гэтым этапе гэта вырашаць не мне». Ну і, напэўна, самы важны момант, які не вельмі парадуе беларусаў. Коул не хавае, што Злучаныя Штаты вырашылі не ўмешвацца ў адносіны Беларусі з Расіяй, а гэта значыць, што выцягваць Мінск з арбіты Масквы ніхто не будзе. Расія нанесла чарговы цынічны удар па мірных жыхарах. У выніку ракетнага удару па Кіеве частка горада засталася без святла і вады, а тысячы дамоў без цяпла. І такім чынам расіяне не пакідаюць спроб выклікаць у сталіцы ўкраіны энергетычны калапс на фоне студзеньскіх маразоў. Гэтым разам яны зноў білі ўначы і зноў выкарыстаўшы балістычныя ракеты і дроны камікадзе. Найбольш балючым наступствам стаў удар па ацяпленні. Цяпер без цяпла засталіся 5000
635 шматпавярховікаў. Драматызм сітуацыі ў тым, што амаль 80% з гэтых дамоў гэта тыя, куды камунальнікі толькі-толькі вярнулі цяпло пасля папярэдняга абстрэлу. Таксама застаюцца і праблемы з электрычнасцю. Цяпер святло ў Кіеве адключаюць больш чым на 16 гадзін у суткі. Праз множнае пашкоджанне абсталявання сітуацыя застаецца крытычнай, і тэрміны аднаўлення паўнавартаснай працы сетак пакуль нават не прагназуюцца. Беларусы ў халады працягваюць паміраць проста на вуліцах. Цяпер 64гадоваму мужчыну стала кепска проста каля жылога дома ў Навінках, і выратаваць яго, на жаль, не змаглі. Камусьці з мінакоў стала дрэнна на вуліцы Філімонава. Відавочцы знялі, як медыкі спрабавалі рэанімаваць чалавека, але ці паспяховай была тая вулічная рэанімацыя, пакуль невядома. На думку медыкаў, пагаршэнне самаадчування можа быць прамым следствам марознага надвор'я. Холад выклікае спазм сасудаў, перагружаючы сэрца, і арганізм губляе цяпло хутчэй, чым можа яго вырабляць, што прыводзіць да пераахаладжэння, а часам нават і страты прытомнасці. У зоне асаблівай рызыкі знаходзяцца людзі з сардэчна-сасудзістымі захворваннямі, а таксама аматары выпіць. 30 гадоў Лукашенка утрымлівае ўладу, і ўвесь гэты час ён бесперапынна змагаецца з карупцыяй. Але ж як на самай справе ідзе гэтая барацьба і якія вынікі? Падрабязнасці расказваюцца ў аналітычным тэксце Генеральнай пракуратуры Беларусі. Маштабы праблемы ўражваюць, бо сілавікі пішуць, што да крымінальнай адказнасці за карупцыю штогод прыцягваецца каля 850 службовых асоб, і больш за палову з іх гэта рознага роду кіраўнікі. Прычым аўтар аналітыкі, а гэта дзейны пракурор, адзначае, што часам вінаватая і сама сістэма. Цытата. «Расследаванне крымінальных спраў паказвае, што давядзенне цяжкавыканальных паказчыкаў, адсутнасць альбо недахоп фінансавання, а таксама цяжкая кадравая сітуацыя нярэдка падахвочваюць службовых асоб да здзяйснення злачынстваў супраць інтарэсаў службы з асабістай зацікаўленасці». Канец цытаты. На кіраўнічыя пасады нярэдка прызначаюцца асобы з нізкімі маральна-дзелавымі якасцямі. У выніку кожнае пятае карупцыйнае злачынства ў Беларусі здзейсненае кіраўніком, які быў абавязаны асабіста прымаць меры, накіраваныя на барацьбу з карупцыяй. Каб гэта ўсё спыніць, Генпракуратура прапануе ўзмацніць кантроль і прымяняць маштабныя канфіскацыі. Напрыклад, забіраць усю маёмасць, законнасць якой фігурант не можа пацвердзіць, не толькі ў карупцыянера, але і ў яго сваякоў. Акрамя таго, сілавікі прапануюць, каб патэнцыйныя начальнікі абавязкова праходзілі дэтэктар хлусні перад прызначэннем на пасаду. Ну і вішенька на гэтым торце. Генпракуратура прыдумала новую праверку для беларускіх чыноўнікаў, ці можна нават сказаць правакацыю. Прапануецца, каб у межах такой праверкі да дзяржаўнага служачага звярталіся падстаўныя людзі з прапановай вырашыць нейкае пытанне за хабар. І калі чыноўнік на такую прапанову пагадзіцца, то саджаць у турму яго не будуць, але звольняць з працы і забароняць займаць любыя дзяржаўныя пасады. У Мінску працягваецца камунальная катастрофа пасля аварыі на цепласетках. Рамонтныя працы без перапынку ідуць ужо суткі, але канчаткова праблему ўсё яшчэ не вырашылі. Частка дамоў па-ранейшаму застаецца без цяпла і гарачай вады. Прычым Мінэнерга заявіла, што прыслухалася да Лукашэнкі, які параіў знізіць тэмпературу ў батарэях. Маўляў, 25 градусаў не трэба, хопіць і 20. Варта адзначыць, што падобныя праблемы ўзніклі не толькі ў сталіцы. Напрыклад, у Гомелі праз аварыю без цяпла засталіся два вялікія дамы, а ў Барысаве такім жа чынам пацярпеў адзін шматпавярховік. Вядомы спартсмен насмяшыў усю Беларусь. Па сацыяльных сетках цяпер разлятаюцца здымкі чатырохразовага алімпійскага чэмпіёна па біятлоне Аляксандра Ціханова, які разам з іншымі заслужанымі спартсменамі наведаў Ашмянскі аграрна-эканамічны каледж. Непаўторны вобраз Ціханова можа падацца фоташопам, але гэта абсалютная рэальнасць. Падлічыць дакладную колькасць узнагарод складана, бо частка з іх вісіць у Ціханова на шыі, але іх адназначна больш за 80. Дарэчы, біяграфія чалавека, які цяпер выступае перад падлеткамі, таксама пакідае пытанні. У сярэдзіне 2000-х Ціханова судзілі за спробу арганізаваць забойства губернатара Кемераўскай вобласці Амана Тулеева. Спартсмену тады далі 3 гады калоніі, але пасля вызвалілі па амністыі. Ну і само сабою, гэты хадзячы іканастас з'яўляецца адданым прыхільнікам Аляксандра Лукашэнкі.
Партал «Зеркало» даведаўся, чым займаецца на пенсіі вядомая чыноўніца Лукашэнкі. Гаворка ідзе пра Надзею Каткавец, якая пачынала сваю кар'еру ў знакамітым Саўгасе Гарадзец, якім калісьці кіраваў Лукашенка, а пасля яна пайшла ўслед за ім на самы верх улады. Каткавец была першай намесніцай міністра сельскай гаспадаркі, намесніцай кіраўніка справамі Лукашэнкі, а таксама засядала ў кіраўніцтве беларускай нацыянальнай біятэхналагічнай карпорацыі. У 2023 годзе чыноўніца выйшла на пенсію і цяпер нечакана напісала кандыдацкую дысертацыю па эканоміцы. Называецца яна «Механізм дзяржаўнага рэгулявання развіцця аграпрамысловай вытворчасці Рэспублікі Беларусь у сучасных умовах». І абараняць сваю працу чыноўніца-пенсіянерка будзе ўжо на гэтым тыдні. Учора было вадохрышча, і ўслед за Лукашэнкам у палонкі палезлі яго чыноўнікі і сілавікі ўсіх калібраў і масцей. Напрыклад, 68-гадовы старшыня брэсцкага аблвыканкама Пятро Пархомчык адзначыў вадохрышча разам з дэсантнікамі 38-й дэсантна-штурмавой брыгады. Праўда, акунуўшыся ў халодную ваду, чыноўнік забыў, у які бок хрысцяцца праваслаўныя, а ў які каталікі, і ў выніку атрымалася канфесійная шматвектарнасць. А міністр унутраных спраў Іван Кубракоў акунуўся ў Мінску, прычым за сабою ён пацягнуў у палонку ўсіх міліцэйскіх генералаў. З'явіліся сумныя навіны для Віктара Лукашэнкі. Сёння Нацыянальны алімпійскі камітэт Беларусі, які ён узначальвае, зацвердзіў склад дэлегацыі на зімовыя алімпійскія гульні, якія пройдуць у Італіі. У выніку на галоўным старце чатырохгоддзя выступіць усяго толькі 5 беларускіх спартсменаў у 5 дысцыплінах. Гэта Ганна Гуськова ў фрыстайле, Марына Зуева ў канькабежным спорце, Вікторыя Сафонова ў фігурным катанні, Ганна Каралёва ў лыжных гонках і Марыя Шканова ў горных лыжах. Прычым выступаць яны будуць у нейтральным статусе, то бок без сцяга і гімна. Яшчэ ніколі, пачынаючы з 1994 года, склад беларускай дэлегацыі не быў такім малым. Часцей за ўсё у яе складзе было плюс-мінус 30 спартоўцаў, але пасля паўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны на расійскі і беларускі спорт былі накладзеныя санкцыі, і беларускія і расійскія атлеты былі адхіленыя ад большасці спаборніцтваў. Нагадаем, што зімовыя алімпійскія гульні пройдуць у Мілане і Карціне да Ампеца 6 па 21 лютага. Уначы над Беларуссю бачылі сапраўднае палярнае зянне. Прычынай гэтай незвычайнай з'явы стала сонечная ўспышка, якая выклікала рэкордны ў 21 стагоддзі радыяцыйны шторм. Праўда, ён прынёс не толькі прыгажосць у нябёсах, але яшчэ і праблемы. Праз магнітныя буры шэраг міжнародных авіярэйсаў прыбылі ў мінскі аэрапорт з затрымкамі, а адзін быў дык і ўвогуле цалкам адменены. З чым звязаныя затрымкі і адмены рэйсаў не паведамляецца, аднак магчыма, што гэта наступствы магнітнай буры адбіліся на радыёсувязі і навігацыі. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.